У 2004 годзе беларусы дазволілі Лукашэнку кіраваць вечна. Нават пасля смерці, бо гэты момант нідзе не быў прапісаны. Таму у тэорыі ён мог бы абірацца яшчэ ў, напрыклад, 2065 годзе, жывучы, напрыклад, у лядоўні Атлант. Ну, як варыянт. Чаму і не. З гэтай радаснай нагоды летась на СТБ выйшаў сюжэт пад тытулам «Государство для народа. Как референдум 2004 спас Беларусь» з адпаведнай, зразумела, прапагандысцкай нагрузкай. Ну, усё як мы любім. Дык усё ж, што адбылося ў 2004? Як беларусы гэта ўсё дапусцілі? Няўжо ўсё прайшло моўчкі? Мы канал «Загляне Сонца». Давайте разбирацца. Давайте мы крыху стопнемся, і я распавяду вам пра тое, як беларусы атрымоўваюць поспех за мяжой. Бо мы, беларусы, клёвыя, і у нас няма ніякіх лімітаў. No limits. Гэта інтэграцыя пра аўташколу Денис Драйв. Сучасную, што вельмі істотна, школу, якая шчасліва працуе ў Варшаве, Вроцлаве і Гдыні. Маюцца опцыі навучання на польскай, украінскай, англійскай і рускіх мовах. Таму курсы дасяжны замежнікам, якія жывуць у Польшчы, ну вось, напрыклад, як я. Існуе офлайн-курс на рускай мове, які асабіста праводзіць уласнік гэтага бізнесу Дзяніс Герасімчык. Не западло чалавеку. Мая павага. Праграма ўключае як тэарэтычныя заняткі праз онлайн-платформу, так і практыку на аўтамабілях з механічнай або аўтаматычнай каробкай перадач. Заняткі праводзяцца штодзень з 7 раніцы да 22:00. Гэта дазваляе падабраць індывідуальны графік для кожнага вучня. Акрамя таго, школа прапануе інтэнсіўныя курсы, экспрэс-навучання і пакеты дадатковых заняткаў для тых, хто ўжо мае правы, але хоча павысіць свае навыкі. Карацей, раю вам працавітых беларусаў. Уся асноўная інфа знаходзіцца ў апісанні гэтага відоса, які я прапаную вам працягнуць глядзець. 2004 год. Што мы пра яго памятаем? На Алімпіядзе ў Афінах золата бярэ Юля Несцярэнка. Клас. Белая маланка, белая молния ее называли. Мянты бяруць банду марозаўцаў, на рахунку якіх дзесяткі забойстваў. На Еўрабачанні ад нас, мы дэбютуем, дарэчы, на Еўрабачанні, і там ад нас выступаюць Александр і Константин. Але людзі абіраюць іншае музло, бо акурат тады хітом стае чорны бумер рэпера, прасі господі, Сярогі. Я скончыў 9 клас, здаю іспыты па гісторыі Беларусі, по-моему, гісторыі пад пачатак чэмпіяната Европы па футболе, які нечакана выйграе зборная Грэцыі, што справакуе слёзы яшчэ маладога Крыштыяну Роналду. Крыштыяну Роналду ўжо не малады, але, дарэчы, працягвае сваю кар'еру, чалавеку 40 гадоў. Мне плакаць не прыйшлося, бо іспыты я здаў вельмі крута, і маці, калі не памыляюся, взяла мяне ў Алушту. Гэта Крым украінскі, як тады, так і цяпер. Далей тэкст нашага гістарычнага рэдактара, які звышдакладна апісвае у тым ліку мае пачуцці. Галоўнае, што ў калектыўнай памяці, народнай, так бы мовіць, няма ніякага рэферэндума. Проста зэра, татальна. Ён выцерся. Хоць той год і быў бурлівы ў палітычным плане. Мітынгі, пасадкі. Але хто гэта, скажыце, ласка, памятае? Можа, Яўген Афнагель, які тады загрымеў на суткі, і з ім мы недаўна рабілі выпуск «Маліны». Дарэчы, паглядзіце. Ну і, в прынцыпе, усё. Тым не менш, акурат у 2004 Лукашенко і яго атачэнне задумваюцца пра важнае для іх, зразумела, пытанне. Паўнамоцтвы першага выходзяць у верасні 2006 года, ну то бок ужо неўзабаве. Па Канстытуцыі ён мае права балатавацца два разы, хоць ён і так парушыў ужо правілы, перапісаўшы сабе час у 96-м і скраў сабе тыя самыя 2 гады. Што рабіць? Чыясьці мудрая галава параіла: давайце фігачыць рэферэндум. Пасля людзі актыўна жартавалі. У Беларусі ёсць 3 віды крадзяжоў. Варавство па-руску, грабеж па-руску, ну і рэферэндум. Фішка ў тым, спытаць у народа дазвол, ці можа Лука балатавацца далей і пачуць адказ «так». Калі мы думаем, што там у кабінетах сядзяць дуракі, дык не абавязкова, што так. Ну, не выключаем дуракоў, але не абавязкова. Хітрыя, цынічныя людзі. Бо пра той рэферэндум Лукашенко абвесціў 7 верасня, калі ўвесь народ сядзеў ля тэлека і працягваў глядзець рэпартажы пра трагедыю ў Беслане, калі загінулі малыя дзеці. Нагадваю, што расійскі телек у той момант дамінаваў. Іншага тупа не было. Таму навіна пра рэферэндум прайшла нібыта незаўважнай. У дадатак, пакетам з рэферэндумам мелі прайсці выбары ў ніжэйшую палатку лукоўскага парламенту, які ўжо нічога не вырашаў і быў прыкормленым ручным быў. Уся гэтая радасць мела прайсці 17 кастрычніка, то праз 40 дзён пасля заявы Лукі. Ну, калі патрэбна, могуць рабіць хутка. Але
Што галоўнае, як было сфармуляванае пытанне рэферэндума. У прынцыпе, калі выключыць эмоцыі, дык геніальна незразумела. Таму мы прыводзім вам цалкам ягоную фармулёўку. Ці дазваляеце вы першаму прэзідэнту Рэспублікі Беларусь Лукашэнку АР удзельнічаць у якасці кандыдата ў прэзідэнты Рэспублікі Беларусь у выбарах прэзідэнта і ці прымаеце частку першую артыкула 81 Канстытуцыі Рэспублікі Беларусь у наступнай рэдакцыі. Прэзідэнт выбіраецца на 5 гадоў непасрэдна народам Рэспублікі Беларусь на аснове усеагульнага, вольнага, роўнага і прамога выбарчага права пры тайным галасаванні. Важнае пытанне. Ці вы што-небудзь зразумелі? Аб'ектыўна, цяжкавата. То бок, эмацыйны пасыл, вы ж не супраць, каб паўдзельнічаў у гэтай працэдуры грамадзянін Лукашенко. Да ладно, не супраць. Дзе там рабочы змазы ці бабулька, якая з Плешчаніцам у Беларусі 3 сталіцы, Мінск, Бабруйск і Плешчаніцы, будзе ведаць, што сама пастаноўка такога пытання на рэферэндум незаконная. Бо існуе артыкул 112 выбарчага кодекса. На рэспубліканскі рэферэндум не могуць выносіцца пытанні, звязаныя з абраннем і вызваленнем прэзідэнта Рэспублікі Беларусь. Гэта не пытанне народнага плебісцыту. Не, яшчэ раз не. Прычым, яшчэ геніальны момант. У людзей пыталіся не ў прынцыпе пра магчымасць прэзідэнта РБ балатавацца бясконца да канца свету, а менавіта пра магчымасць аднаго кандыдата з прозвішчам, які пачынаецца на Л і на Лукашенка скончваецца. То бок, разумееце, гэта як бы персанальная унія Беларусі і грамадзяніна Лукашэнкі, як унія Ягайлы і Польшчы ў Крэве ў 1385 годзе. Нешта феадальнае, дрымучае і незразумелае сучаснаму чалавеку. І, канешне, уже тады мелася фішка з датэрміновым галасаваннем і, зразумела, фальсіфікацыямі, бо на месцы старшыні ЦВК працавала верная сяброўка грамадзяніна Л. Лідзія Ярмошына. Афіцыйныя вынікі 79, коска 42% выбарцаў сказалі Лукашэнку так. Гэта недзе 5,5 мільёнаў беларусаў. Супраць нібыта 9,9%. У ЦВК пілі шампанскае. Паходу, пілі яго літрамі, бідонамі пілі. А пазней Ярмошына скажа, што ад гэтых лічбаў замежныя амбасадары плакалі. Окей, умее цётка даводзіць людзей да слёз. І гэта ей нібыта ў кайф. Это ейныя фетишы. Давайте разбірацца з фактычнымі дадзенымі. Вось вынікі паводле апытанням The Gallup Organization. Так сказалі недзе 39%, супраць 32,5%. Прыкіньце, тады ў Беларусі яшчэ мелася магчымасць сацыялогіі і экзіт-пулаў. Зараз ні халеры. І гэта таксама шмат у чым вынік рэферэндума 2004 года. Дарэчы, тады ж з'явіўся жарт. Вы не супраць, каб Лукашенко быў прэзідэнтам пажыццёва. Два варыянты адказу. Так, не супраць і не супраць. АБСЕ і міжнародныя структуры, калектыўны захад наш любімы, не прызналі вынікаў таго дзіўнага рэферэндума. Цікава, што мега-аператыўна ўжо ў кастрычніку ЗША прымае акт аб дэмакратыі ў Беларусі. І гэта не проста паперчына. У руля там яшчэ каўбой Джордж Буш, які вось толькі што зайшоў у Афганістан 2001 год і перамог Хусейна ў Іраку 2003 год. І гэты ж самы Буш заяўляе, што ЗША будуць супрацоўнічаць з саюзнікамі і партнёрамі, каб дапамагчы тым, хто імкнецца вярнуць Беларусь на належнае месца сярод еўраатлантычнай супольнасці дэмакратычных краін. Карацей, як амаль сённяшняя сітуацыя з тамагаўкамі, толькі ў выглядзе падтрымкі дэмакратычных структур. Цікава, што акурат тады, магчыма, Лукашенко канчаткова вызначыўся са сваім стаўленнем да захада. Яго на крык душы ўжо праз месяц таго ж году выказванне пра замызганых францужанак, якое стала мемам. Не першым, але вось чарговым у гэтай вялікай калекцыі. Надо, чтобы у Павлова, мэра Минска на той момент, не висели эти француженки с замызганными лицами на каждом перекрестке. Даже там, где президент ездит, повывешивали неизвестно чего. Лукашенко не сподобалося, что у Минску на билбордах Синди Кроуфорд, такая ни разу не француженка, и іншыя модели, замызганные. Трэба, каб были свае. Замызганыя ці не, невядома па тэксту. Прикольна, што на Расіі у руля тады яшчэ малады Пуцін, які да таго самага Буша ездзіць на ранча і усміхаецца таму самому Бушу. Яшчэ рукапаціскальны і нібыта празаходні, перспектыўны і прагрэсіўны. Таму нават расійскія СМІ крытыкуюць Лукашенко, а падчас пратэстаў у Менску журналістам з Расіі разбіваюць камеры і збіваюць нават. Павел Шарамет дык наогул заязджае ў бальнічку, бо яго збілі умоўна невядомыя асобы, про якіх все ведаюць. Лукашенко адзін, на захадзе яго падтрымліваюць толькі маргіналы. То бок, само-то лютае, добра. Але што беларусы? Просто так
гэта все пракаўтнулі? Вялікія падзякі нашым супорцерам. Праз вашу дапамогу у нас атрымалася перажыць цёмныя часы. І няхай далей святлейшых часоў нібыта не настала, тое пачуццё вашай падтрымкі вельмі дапамагло. Гэта падмурак, гэта апірышча. Нагадваю, ваша дапамога не толькі нам, але і людзям, якія не здаюцца ўжо на тэрыторыі Беларусі. Бо даназіць адтуль нам як мінімум небяспечна. Калі хочаце далучыцца да каманды супорцераў, усе адпаведныя спасылкі маюцца ў апісанні гэтага відоса. Дзякуй, паклон, давайце глядзець далей. Яшчэ ў траўні 2004 году выходзіць фільм БТ «Дарога в нікуда». Шалёная стужка ў стылі азаронка, дзе кадры з апазіцыйных мітынгаў і сустрэчах у консульствах міксуюцца з хронікай часоў вайны з фашыстамі. Пасля савецкія фільмы, пасля праваслаўнай малітвы і калакольны звон. Ну, то бок, кровь, говно, песок і сахар, і мы выпускаем гэта все прайм-тайм. Галоўныя героі здраднікі. На той час гэта апазіцыйныя дэпутаты. Генерал Валер Фролоў і Сергей Скрабец. Таксама Анатолій Лябедзька, які ў седле да гэтага часу. Недзе яшчэ мільгае Саннік гаспадар. Дарэчы, генерала Фролова жорстка саб'юць у пад'ездзе свайго ж дома, а на Скрабца завядуць справу. У чым сэнс? У тым, што той год быў зусім немаўклівы. Дастаткова глянуць хронікі праваабаронцаў вясны. Дарэчы, ёсць магчымасць, хочацца людзям парэспектаваць. Праца цяжкая і вельмі якасная. Хацелася, каб яе ў іх сапраўды было менш. Карацей, у архівах вясны там і пра затрыманні, і пра закрыццё газетаў, і пра акцыі. 21 ліпеня 2004 года на плошчы Бангалор адбываецца канцэрт плюс мітынг. Бо ў ліпені 2004 спаўняецца 10 гадоў кіравання Лукашэнкі. Яго час выйшаў, ну калі не лічыць тых 2 гадоў, якія ён сабе дапісаў, то бок фактычна скраў. Выступаюць НРМ, Z, Нейрадзюбель, Памідоров, Драма Экстазі. Усе гэтыя музыкі пасля трапяць у чорныя спісы. Іх адменяць на радыё, на пляцоўках, на тэлебачанні, у ДК. Паўсюдна. Іх нібыта няма. Калі Лукашенко толькі абвесціў свой рэферэндум у верасні, пакуль яшчэ народ глядзеў навіны пра Беслан, беларускі хельсінскі камітэт заявіў пра незаконнасць гэтай ініцыятывы. Але давайте шчыра, дзе там, хто ведае, што такое хельсінскі камітет? Гэта дзе? У Хельсінках якіх-то, дзе-то Фінляндія ці што. То бок востра стаяла праблема пра шляхі данясення інфармацыі. У апазіцыі няма свайго телека. Нават Белсата на той момант яшчэ няма. А руліць акурат телек, не інтэрнэт. Усё, што кажа апазіцыя, гэта тупа крык в пустыні. Можна взяць 3-літровы слоік і пачаць у яго араць. Той же самы эфект. Тым не менш, адразу пасля выбараў 18-19 кастрычніка у Менску адбываюцца вулічныя пратэсты. У іх прымае удзел пару тысячаў чалавек. Не ўвесь 10 мільёны народ. Пратэсты ішлі пад лаканічным лозунгам «Нет». Усім усё адразу зразумела. Ну і яшчэ Лукашенко «ты прайграў», «далой Луку», «в адставку» і гэтак далей. Вельмі дзіўны мітынг атрымаўся ўвечар 18 кастрычніка, бо пратэстоўцы пашлі да святая святых, да будынку КДБ на праспекце Незалежнасці. І да іх, што яшчэ дзіўнее, выйшаў тагачасны старшыня КДБ Леонид Ерн пагаварыць. Напэўна, гэта першы і на дадзены момант апошні падобны выпадак у гісторыі нашых пратэстаў. Ерн ніякі не ліберал. Менавіта ён у той час, у тым жа годзе прасоўваў закон пра внедрение чекістаў на прадпрыемствы пад марачкай супрацоўнікаў, ну каб служылі і не свяціліся. Гэта как бы ўжо адбываецца ў сучаснай Беларусі, але тады было дзіва-дзіўнае. Дык вось, Ерн запрашае да сябе ў кабінет пару чалавек з апазіцыі на пагаварыць. У тым ліку Статкевіча і Северынца. Гаворыць яны 40 хвілін. Ерн тлумачыць, што палітвязняў няма. Рэферэндум усё ок. Адзінае, што яго вышкраблі парламенцёры ад апазіцыі на той момант, гэта вызваленне Яўгена Афнагеля, які ў тым КДБ тады сядзеў. Чалавека сапраўды вызвалі. Цікава, што Ерына пасля гэтага перформанса, ну інакш назваць вельмі цяжка, адправілі ў адпачынак, а пасля ўвогуле звольнення. Больш пра яго ніхто ніколі не чуў, ну асабліва не чуў. Чаму так? Напэўна, Лукашенко спужаўся у прынцыпе самой магчымасці, што высокі сілавік размаўляе са здраднікамі і бунтаўшчыкамі. Просто, каб такога не было, табу, ніколі, гэць. Хаця, вы можете напісаць сваю версію ў каментах. Welcome, калі вам бяспечна. Пытанне, чаму пратэсты былі нешматлікімі? Тут, канешне, некалькі пунктаў. Давайте разбірацца. Народ супер моцна абламаўся на выбарах 2001 году. Тотальнае расчараванне ў генералах апазіцыі і іхных стратэгіях. Калі хочаце, мы можам наваяць выпуск пра тыя выбары. Нам не складана і больш за тое нам цікава. Калі цікава вам, напішыце ў каментарах. Па-другое, пытанне рэферэндума сапраўды было сфармулявана фіг поймі як.
Простаму, ва ўсіх сэнсах простаму, не зневажаючы чалавеку, вельмі было складана разабрацца, якім бокам яму ці ягоным дзецям гэта можа нашкодзіць. Тым больш, гэта ж яшчэ не выбары, а нейкі там рэферэндум. Ну і, канешне, тая тэма з Бесланом. А Лукашенко, ён жа трымаўся на наратыве пра парадачак і мірнае неба. То бок у нас такога не будзе. Але пратэсты меліся, і партызанчына таксама мелася. Графіці, улёткі, вывешванне банераў на мастах, сцягоў. За ўсё гэта, а найперш за вулічныя акцыі, трэба было некаму адказаць. І не толькі там лайтова сядзець 10-15 сутак, а нешта больш сур'ёзнае. У выніку вінаватымі прызначылі Міколу Статкевіча і Паўла Северынца. Абодвум далі хімію. Тады гэта нейкае дзіўнае слово, бо яго не ўсе далёка ведалі. Цяпер-то зараз, пэўна, не трэба тлумачыць. Прычым судзілі людзей не адразу, а толькі ў весну 2005 года. У выніку Статкевіч 3 гады з высылкай у Баранавіча, пасля ў вёску Блоні Пухавіцкага раёну, Северынец 3 гады таксама з высылкай у Малое Сітна на самым усходзе Беларусі. Там ён, дарэчы, напіша кнігу «Лісты з лесу», бо чалавек працаваў на лесапавалі. Варта згадаць, што хімія для абодвух вулічных палітыкаў была храналагічна спланаваная так, каб гэтыя чувакі шчасліва прасядзелі там і ўсе выбары 2006 году і не стваралі ніякіх перашкод. Каб на вуліцах Менску іх не было, бо яны сапраўды ўмеюць заводзіць натоўп. Прыгадайце, каласачка, што ў 2020 годзе Статкевіч і Северынства ізалявалі таксама да жніўня месяца, калі пачаўся весь рушняк. Варта значыць, 2004 год быў урокам для спецслужбаў. Пайшла тэма. За кожныя пратэсты заўжды вялікім літрамі капслокам маюць быць адказныя. Нехта мае прысесці. Так было ў 2006, 2010, пазнейшыя гады, но ў 2020 годзе само сабой. Разлік наступны. Выдрэсіваць апазіцыю, каб ейныя лідары самі супакойвалі натоўп і нікога нікуды не вялі. Патрындзелі, разышліся, адьёс. Тыпаж спакойны апазіцыянер на гібійскім жаргоне. Калі неспакойны, будзеш сядзець. Нічога асабістага. Ну і яшчэ, нібыта незаўважнае і як бы не звязаны з рэферэндумам падзеі аказалася дзіўнае і дзікае забойства незалежнай журналісткі Веранікі Чаркасавай. 20 кастрычніка, праз 3 дні пасля рэферэндуму, яе знайшлі ва ўласнай кватэры з больш як 20 нажавымі раненнямі. Зарэзалі чалавека. Дзверы зачынены. Як? Хто? Менты адразу высунулі версію. Нехта са знаёмых. Магчыма, сын 15гадовы ці айчым. Карацей, бытавуха. Лукашенко крычаў, што забойцаў трэба знайсці за 5 дзён. Нікога, ніколі, канешне, ніхто не знайшоў. Дасюль. Далей быў ужо цалкам новы палітычны цыкл. Падрыхтоўка да прэзідэнцкіх выбараў 2006 года. Дадатковай дынамікі працэсу прыдаў памаранчовы майдан у Кіеве ў канцы яшчэ таго 2004 года. Пераможны майдан. Маўляў, ну вось жа, усё магчыма. Усе лукоўскія рэферэндумы пойдуць у сметніцу, бо мы проста арганізуем добрую кампанію і высунем суперкандыдата. Ну і падтрымка ЗША, той самы акт пра дэмакратыю. Вось у нас ёсць сур'ёзнае заплечча. Як гэта было, чым скончыўся сюжэт для асобнага выпуска. Нагадую, у вас ёсць опцыя замаўляць. Нам вельмі нескладана. Але фактам застаецца тое, што мы наўпрост забылі пра 2004 год. Самі взялі і выцерлі са сваёй памяці. Спытайце ў знаёмых ці бацькоў пра гэтую дату. Ну вось зрабіце эксперымент. Вельмі цікава, што яны вам адкажуць. Ці памятаюць яны, як у нас усіх у чарговы раз скралі будучыню. Сістэма учылася, увесь час вучылася. Ну, то бок, як штучны інтэлект назапашвала всякія механізмы і варыянтнасці развіцця падзею. З кожнага батла яны бралі нейкія скілы на будучыню. То бок, не за адзін дзень увесь гэты монстр стаў вось сённяшнім. Ці вучылася апазіцыя? Ці вучыліся усе мы як грамадства? Ці вучыліся мы все паасобку? Напішыце, калі ласка, у каментарах. Ну, і калі вам падабаецца тое, што мы робім, зрабіце, калі ласка, донат. Усе адмысловыя спасылкі будуць у апісанні гэтага відоса. Давайце скончвацца і расхадзіцца. Дзякуй за прагляд, дзякуй за падтрымку і давайце беларусець разам.